Натуральна, што пра всю абсяжную спадчыну Язэпа Нарцызавіча Драздовіча я вам сёння не распавяду, але мы так дамовіліся, што мы сфокусуем увагу ў першую чаргу на яго наваградскім перыядзе дзейнасці, ну, але так спачатку крышку пра яго дзейнасць увогуле і такое пытанне праз усю лекцыю, ці быў Язэп Драздовіч археолагам. Значыцца, раз у нас ёсць пэўны шлях, то у нас будзе пункт А, і такім пунктам А, власна, стане Наваградак. Ёсць пункт Б, натуральна, і такім пунктам стане горад Трывеж на месяцы. Ну і, уласна кажучы, той, хто ідзе па гэтым шляху, Язэп Нарцызавіч Драздовіч, гэта яго аўтапартрэт з 30-х ці 40-х гадоў, не падпісаны, не ведаем, калі дакладна ён быў. І адразу такое пытанне, калі хтосьці апавядае пра Драздовіча, калі хтосьці піша пра Драздовіча, заўжды узгадваецца, што ён не толькі графік, мастак, літаратар, але яшчэ і археолог. Вось я адмыслова скапіраваў Вікіпедыю. Як вядома, Вікіпедыя ніколі не хлусіць. І сярод рэгаліяў Язэпа Нарцызавіча у яго дзейнасці ёсць такі пункт, як археолог. Нібыта ён праводзіў калісьці ўласныя раскопкі. Ну, адразу скажу, што раскопак Драздовіч ніколі не праводзіў. Яго успрыняцце як прафесійнага археолага паўстала дзесьці ў другой палове 80-х, 90-е гады, у першую чаргу дзякуючы дзейнасці такога ўжо светлай памяці археолага Эдварда Зайкоўскага і Людмілы Дучыц, якія некалькі артыкулаў напісалі пра тое, што Драздовіч праводзіў прафесійныя раскопкі. Ну, але на самай справе так не было. Што ён рабіў, мы, власна кажучы, сёння і пабачым, пра гэта мы сёння паразмаўляем. Радзіўся Драздовіч у засценку Пунькі Дзісенскага павета ў 1888 годзе, і большая частка яго жыцця так ці інакш з ваколіцамі гэтых пунькоў, з гістарычнай дзісеншчынай звязана. Можна так сказаць, што Драздовіч усё сваё жыццё спрабаваў неяк вырвацца з гэтай самай дзісеншчыны, але яна яго прыцягвалась. Нарадзіўся ён у такой беднай шляхецкай сям'і, якая была беззямельная. Адпаведна, гэта арандатары, якія вельмі часта мянялі месца пражывання. Вельмі рана памёр яго бацька. Драздовіч атрымаў дастаткова якасную прафесійную мастацкую адукацыю. Ён вучыцца у Вільні у школе Трутнева, таму як мастак гэта мастак прафесійны, але на вельмі доўгі час ён быў вырваны з жыцця, таму што у 1910 годзе ён быў прызваны на службу ў расійскае войска і знаходзіўся на гэтай службе ажно да 1917 года, але скончыў он гэтую службу па прычыне хваробы. Спачатку яго быў тыф, а пасля яму быў пастаўлены дыягназ істэрыя. Так што, калі мы кажам пра Драздовіча, і калі мы далей будзем бачыць яго многія творы, звязаныя з іншымі планетамі, трэба памятаць, што у хлопца ўжо з 17-го года былі пэўныя своеасаблівыя моманты ў развіцці. З беларускім рухам ён пачынае кантактаваць, власна кажучы, яшчэ калі вучыцца ў Вільні у школе Трутнева, і пачатак гэтай супрацы з беларускімі выдавецтвамі, з беларускімі арганізацыямі быў вельмі плённы. Гэта першая вокладка Драздовічам намаляваная для нашай нівы. Тут мы бачым яе лацінамоўную версію. І таксама, калі наша ніва стала выдаваць каляндар, разлічаны першую чаргу на сялян, тут таксама вокладка гэтага календара яна была аформлена Язэпам Драздовічам. Таксама ён афармляе
розныя кніжкі. Тут мы бачым Беларусь у песнях Язэпа Фарботкі, тут школьны спеўнік Грыневіча, ну але гэта ўжо крышку больш позні час. І у прынцыпе, як, скажем так, у сваёй прафесійнай дзейнасці, напэўна, Драздовіч найлепш працаваў менавіта як мастак-графік. Яго графічныя творы былі ў той ці іншай ступені запатрабаваныя ў адрозненне ад шмат якіх іншых. Пасля завяршэння службы ў войску некаторы час ён знаходзіцца на Дзісеншчыне, але ўжо ў 19 годзе мы яго бачым у Мінску. Спачатку пад польскай, нельга сказаць, польскай акупацыяй, знаходзячыся ў Варшаве. Да? Падчас адміністратыўнай прыналежнасці Мінска часовай да фармуючайся польскай дзяржавы. Знойдзем такую фармулёўку. Он супрацоўнічае з беларускімі арганізацыямі. Ёсць вельмі цікавы такі дакумент, пасведчанне культурна-прасветнага аддзелу беларускай вайсковай камісіі аб трохдзённых курсах беларускай мовы, пад подпіс самога Рака Міхайлоўскага, і аформлены гэтае пасведчанне Язэпам Драздовічам. Чым гэтае пасведчанне вельмі цікавае? Тым, што фактычна мы бачым, як маладыя беларускія нацыянальныя сілы спрабуюць фармаваць свой нацыянальны пантэон. Хто ў нас будзе у гэтым пантэоне ў 19 годзе? Ёсць Скарына, ёсць Баршчэўскі, ёсць Дунін Марцінкевіч, ёсць Францішак Богушевіч, ёсць Янка Лучына і ёсць Карусь Каганец. Для сённяшняга беларуса вельмі незвычайны, напэўна, набор такі. Але ў 19 годзе гэта тыя, каго успрымалі як тагачасных айцоў маладой нацыі. Цікава, што набор гэтых персонаў не заўжды аднолькавы. Мы маем пасведчанне кароткачасовых беларускіх настаўніцкіх курсаў у Вільні з таго ж 19 года. І тут у нас толькі Скарына і Васіль Цяпінскі. Але гэта не Драздовіча праца. Таксама Драздовіч шмат працуе як графік. Ужо ў гэтыя часы у яго творчасці вельмі шмат містычных момантаў. Вось гэта, бачыце, беларусы мітынгуюць. Гэта год невядома, але 10-20 мусіць быць. Бачыце, 100 год праходзіць, мала што змяняецца у жыцці беларусаў. Вось яны ідуць да нейкага такога, да такой сваёй светлай будучыні. Шмат чаго было правічага у малюнках Драздовіча. Вось як шлі, так і да гэтага часу паспяхова ідуць. Тут мы бачым яго дзейнасць. Пасля палякаў прыходзяць саветы. Драздовіч на некаторы час застаецца ў Мінску, працягвае супрацоўніцтва з рознымі выдавецтвамі. У гэты час ён шмат графічных твораў стварае. Меркавалася, што гэтыя творы будуць выкарыстоўвацца для афармлення падручнікаў. Практычна нічога з гэтага выкарыстана не было. Тут мы бачым вокладку для нейкай дзіцячай кніжкі ўжо для дзяржаўнага выдавецтва Беларусі. Вось заўважце твары гэтых дзетак. Мы пасля перайдзем да касмічных яго твораў, да сатурнян. Твары ў яго заўжды былі вельмі падобныя ўсе на розных працах. І 20-й год Драздовіч стварае цэлы шэраг альбомаў. Драздовіч звычайна не маляваў асобныя нейкія малюнкі. У яго ўсё было прадумана. Гэта павінна была быць нейкая серыя. Тут серыя гістарычных асобаў Беларусі, менавіта князёў з раннесярэднявечнага часу. Напэўна, гэтую карцінку практычна ўсе бачылі. Гэта Усяслаў Чарадзей, які вельмі актыўна выкарыстоўваецца усімі, улічваючы, што
сучаснага жыццю Ўсяслава, сучаснае жыццё Ўсяслава, выявы яго мы не маем, то гэтую все заўжды вельмі любяць. Таксама серыя такая малюнкаў тыпы гістарычнай будоўлі. Тут Драздовіч крышку фантазуе на тэмы таго, як маглі выглядаць на розныя гістарычныя перыяды будынкі, жылыя, абарончыя, гаспадарчыя. Вось гэта брама ў гарадзецкіх сценах. Таксама Драздовіч малюе з натуры, і мы маем цудоўную серыю замалёвак гістарычнага цэнтра Мінска, від на верхні горад. Тут мы, уласна кажучы, бачым Драздовіча ў 20-м годзе ля вытокаў Немігі і ля вусця Немігі. Ну, можаце ўявіць сабе, якой рэчкай у 20-м стагоддзі ўжо была Неміга ў звычайным сваім выглядзе летнім. Фотаздымкі самі па сабе цікавыя, бо зрабіў іх адзін з заснавальнікаў, ці ўвогуле заснавальнік беларускага фотамастацтва Леў Дашкевіч. Яны вось разам з Драздовічам блукалі вакол замчышча. Адзін рабіў здымкі, другі рабіў замалёўкі замчышча. Від замкавай гары ад Драздовіча, від на татарскія гароды ад Драздовіча, абрыў замкавай гары. З усіх бакоў ён яе малюе. Таксама вот такі жылы будынак на абрыве замкавай гары. Таксама вельмі вядомы так званы дом былога суда на мінскім замчышчы, яшчэ некалькі замалёвак. Ну, трэба разумець, што пасля рэвалюцыі, пасля ўсіх гэтых пертурбацый і пераваротаў замчышча не выглядала як фешанебельная частка Мінска, ну, што, уласна кажучы, на гэтых малюнках цудоўна бачна. І вельмі вядомы малюнак. Ну, і мы размаўляем пра Драздовіча, хоць я як бы археолог, але крышку містыкі павінна быць. Таму вот першае містычнае адступленне у серыі гістарычнай забудовы Драздовіч малюе такі малюнак гарадзец. Ён увесь час шукаў гэты гарадзец, згаданы у сярэднявечных пісьмовых крыніцах, і некаторы час он меркаваў, што гарадзец гэта уласна мінскае замчышча, таму што абрысы вось гэтага уласна гарадца яны вельмі адпавядаюць выгляду замчышча ў нейкі момант. Калі б мы глядзелі на яго з сённяшняга моста праз Свіслач. І Драздовіч малюе тут такую вось браму з двумя вежамі, з праездам пасярод іх. Ну і можна было б забыць пра гэтую браму. Але у гэтай брамы ёсць такая досыць доўгая гісторыя. У 1953 годзе была завершана пабудова вось гэтых двух цудоўна ўсім вядомых, я думаю, дамоў. Так званая брама Мінска, збудаваная па праекту Барыса Рубаненкі. Ну, Барыса Рубаненка, напэўна, не бачыў малюнка Драздовіча. Але таксама у пачатку 60-х гадоў паўстае вось такая рэканструкцыя мінскай брамы, якая была заснаваная на матэрыялах дастаткова працяглых археалагічных даследаванняў, якія спачатку праводзіў на мінскім замчышчы Васіль Радзівонович Тарасенко, пасля Эдуард Михайлович Загарульскі. Звычайна лічыцца, што гэта рэканструкцыя, якую зрабіў Загарульскі. На самай справе не, зрабіў яе іншы археолог Юрий Иосифович Драгун. І што цікава, Драгун быў добрым знаўцам архіваў і музейных фондаў. Не выключана, што Драгун мог бачыць малюнкі Драздовіча, якія на той момант ужо знаходзіліся у Мінску. В прынцыпе, з 80-х гадоў дакладна вядома, што брама мінская выглядала не так. Пасля раскопак на
На месцы сённяшняй станцыі метро Неміга з'явіліся новыя рэканструкцыі. Тут можна спрачацца, але яны крыху больш рэалістычныя. У кожным выпадку гэтая мінская брама, яна на вельмі доўгі час стала адным з сімвалаў Мінска, таму што яна выдавалася ва ўсіх навукова-папулярных выданнях. Нават у першым выданні 1967 года да якога там 900-гадовага юбілею Мінска на вокладцы была вось рэканструкцыя гэтай мінскай брамы, і ўжо тады дастаткова такая дакладная паралель закідвалася паміж, власна кажучы, гэтай рэканструкцыяй і брамай Рубаненкі. Але скажем так, ці карыстаўся хтосьці малюнкам Драздовіча як падставай для гэтай рэканструкцыі ці не, але ў пэўным сэнсе Драздовіч паўплываў на, скажем так, ментальную прастору Мінска і на мінскую сімволіку, бо мінская брама дагэтуль з'яўляецца адным з сімвалаў горада. У 2020 годзе, дзесьці пад канец 2020 года, Драздовіч Мінск пакідае. Хутчэй усё, у яго проста не было працы і яму не было чаго есці. Ну, гэта ў яго жыцці пастаянная сітуацыя. Ён вяртаецца на родную Дзісеньшчыну. Ну, у прынцыпе, напэўна, гэта было асэнсаванае рашэнне, бо он паспеў да падпісання Рыжскай мірнай дамовы. Ну, трэба сказаць, што Драздовіч меў сацыялістычныя погляды. Он быў такім левым, што вельмі характэрна для большасці беларускіх нацыянальных дзеячоў таго часу. Але ўсё ж такі мець сацыялістычныя погляды ў міжваеннай Польшы было непроста, але больш бяспечна для жыцця, чым у камуністычнай Беларусі. Драздовіч вельмі шмат вандруе. Ён з гэтага часу досыць актыўна супрацоўнічае з Віленскім беларускім музеем, куды адсылае значную частку працаў. Да канца 20-х ён яшчэ адсылае частку сваіх працаў у Мінск, у Інвілкульт, а пасля ў Беларускую акадэмію навук. Но дзесьці года з 30-га гэты кантакт перарываецца, зноў жа, па зразумелых прычынах. І у сваіх шматлікіх вандроўках Драздовіч вельмі часта малюе археалагічныя, археалагічна-архітэктурныя помнікі. Ёсць адзін пункт, пра который таксама вельмі часта можна знайсці ў літаратуры, што Драздовіч праводзіў там раскопкі. Гэта гарадзішча ў Свіры, намаляванае з другога боку ад возера, з-за Свіры. У гэты час Драздовіч гасцяваў у Казіміра Сваяка, які, власна кажучы, выконваў службу ксяндза у Засвяры. Ён малюе некалькі агульных выглядаў Свіры з другога боку. Ну, хто там быў, я думаю, уяўляеце перспектыву. І малюе вось такі разрэз гарадзішча, і малюе яшчэ адзін разрэз гарадзішча. Трэба сказаць, што вельмі дакладна ўсё замалявана, вельмі якасна, і як крыніцу гэта можна выкарыстоўваць. Драздовіч сапраўды малюе культурныя слаі. Он, можа быць, не да канца разумее, што ён малюе, але зафіксавана ўсё вельмі-вельмі дакладна. Але раскопак тут Драздовіч не праводзіў. Усё было значна прасцей. За некаторы час перад гэтым праз Свір перакладалі новую дарогу і проста-напроста сарылі частку гэтага гарадзішча ў Свіры. Мы гэта дастаткова добра ведаем з ліставання паміж кансерватарам забыткаў Віленска-Наваградскага воеводства і іншымі адказнымі асобамі. Драздовіч папросту аказаўся на месцы і зафіксаваў парушэнні гэтага гарадзішча, але, натуральна, зроблена гэта было вельмі якасна. Працягвае Драздовіч маляваць для розных беларускіх выданняў. Гэта не прыносіць яму вялікіх грошаў, прямо скажам. Он весь час знаходзіцца, на мяжы выжывання, што называецца. Але з 26-27 год, час, калі ён праводзіць шмат выездаў, частка з гэтых выездаў, асабліва яго экспедыцыя, так званая этнаграфічная экспедыцыя на Палесе, яна аплочвалася з грошаў Віленскага беларускага музея.
Ну і таксама он стварае цэлы шэраг альбомаў. Гара Варганіха, сёння мы это называем гарадзішчам Варганы у Докшыцкім раёне. Вельмі вядомая серыя яго замалёвак. Гэта замалёўкі замкаў на паўночным захадзе Беларусі і сучасным паўднёвым усходзе Літвы, Мірскі замак. Ну, гэта сапраўды вельмі такія выкшталцоўныя і з мастацкага пункту погляду, і з пункту погляду, скажем так, архітэктурнай археалогіі нас, занудных навукоўцаў, на гэтыя малюнкі як на крыніцы. Гэтыя працы сапраўды выкшталцоўныя. Гальшанскае гарадзішча, замак у Крэве, вельмі падрабязная і дакладная замалёўка. І Драздовіч стварае нават вось такія турыстычныя маршруты. Гэта малюнак 29-га, гэта малюнак 30-го года. Вось вы тут бачыце, вось ужо з'яўляецца Наваградак. Нарэшце мы падышлі да першага пункта А у нашай лекцыі. Таму, калі вам надакучу, вы пачынаеце разбегацца. Сапраўды будзе яшчэ дастаткова шмат. Увогуле, гэта час, калі у другой Рэчы Паспалітай актыўна развіваецца краязнаўчы рух. Паўстае польскае краязнаўчае таварыства, яно, уласна кажучы, вельмі актыўна займаецца распрацоўкай розных турыстычных маршрутаў. Беларусы спрабуюць не адставаць. З беларускай прэсы тагачаснай мы ведаем пра тое, як студэнты Віленскага універсітэта вандруюць па дзесьці там па заходняй Беларусі і пішуць пра гэта пэўныя нататкі у газеты і часопісы. І Драздовіч па выніку сваіх маршрутаў стварае вось такія мапкі, што варта наведаць на шляху ад Міра і Наваградка да Вільні і Трокаў. Ну і, уласна, мы дабраліся да нашага пункту А. З 27 па 30 год Драздовіч мае стабільную працу. Гэта вельмі рэдкі час у яго жыцці. Асноўным месцам яго працы з'яўляецца Наваградская беларуская гімназія. Адначасова он яшчэ працуе ў Радашкавіцкай гімназіі, вядзе там курсы малявання, і адначасова працуе яшчэ і ў Вільні. Ну, для Драздовіча мець 3 працы адначасова гэта больш ніколі ў яго жыцці. Ні раней, ні пазней такога не будзе. Але асноўнае месца яго працы гэта Наваградак. Мы маем цэлы шэраг і жывапісных працаў, і працаў графічных. Ну, гэта будынак, якім размяшчалася гімназія ў 29 годзе. Ну, на самай справе, это яўрэйская школа. Вось, просто з першай паловы дня это была яўрэйская школа, а ў другой была беларуская гімназія. А вось гэта цікавая рэч на самай справе. Гэта цежка на фуражку Наваградскай беларускай гімназіі, і гэта цежка дакладна звязана з Драздовічам, бо яна захоўваецца ў адной з калекцый разам з яго малюнкамі. Да гэтых малюнкаў мы яшчэ дойдзем. Увогуле, ёсць вельмі розныя ўспаміны аб тым, які Драздовіч быў настаўнік. З аднаго боку, ёсць успаміны, што ён быў такі вельмі прыязны да дзяцей, дзеці яго вельмі любілі. З другого боку, ёсць успаміны выпускнікоў гэтай гімназіі, якія пішуць, што ён сапраўды быў вельмі добры, а, як вядома, добрага выкладчыка ніхто ніколі не слухаецца, і ў яго гармідар заўжды стаяў на яго занятках. Ну, тут цяжка на самай справе вызначыцца, хто правы. Гэта, напэўна, у пэўным сэнсе справа густу. А Драздовіч малюе вельмі шмат Наваградка, вельмі шмат замку, вельмі шмат ваколіцаў. Ёсць такія вось проста натурныя віды на даліны навакольныя. Вось гэты малюначак, запомніце, ён нам яшчэ далей спатрэбіцца, калі мы будзем пераносіцца ўдалячынь. Ёсць, захаваліся проста такія вось нататкі, такія
падрыхтоўчыя нейкія рэчы, якія захоўваюцца ў мастацкім музеі. І зноў жа ў літаратуры вельмі часта можна знайсці інфармацыю, што Драздовіч праводзіў археалагічныя даследаванні ў Наваградку. Не археалагічных даследаванняў у Наваградку Драздовіч не праводзіў, але ёсць археалагічныя калекцыі, звязаныя з Драздовічам. А ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь захоўваецца 5 вось такіх вось драўляных планшетаў са знаходкамі, якія паходзяць, уласна кажучы, з замку. Мы ведаем, што такіх планшетаў было 7. Прынамсі, у 1934 годзе, калі гімназія была зачыненая, з гімназіі архівы, матэрыялы былі вывезеныя у Вільню, зноў жа, у беларускі музей, і туды патрапіла 7 скрыняў. Сёння мы ведаем аб існаванні 5. Ну, што мы тут маем? На самай справе, самі па сабе знаходкі вельмі шэраговыя. Тут ёсць кафля 17-го, 10-18 стагоддзя. Тут ёсць маса фрагментаў керамікі, вельмі звычайных. Ёсць асобныя індывідуальныя знаходкі. Самае цікавае ў гэтым то, што гэта збіраў Драздовіч, і то, што ён набіў гэтыя скрыні, афармляў іх, падпісваў. Але ўзнікае пытанне, як бы археалагічных раскопак няма, а археалагічная калекцыя ёсць. Якім чынам гэта можа быць? Ну, тут містыкі ніякай няма, тут на самай справе ўсё дастаткова проста. Наваградак у міжваеннай Польшы быў адным з такіх месцаў сілы. Вакол Наваградка часткова будаваўся дзяржаўны міф, міцкевічавыя шляхі, міцкевічавыя сцежкі, маса літаратуры выдаецца аб Наваградку і яго ваколіцах, аб кожнай сядзібе, турыстычныя сцежкі. І у Наваградку пачынаюцца кансервацыйныя працы, якія ад моманту праекту ў 22 годзе да завяршэння прац у 30-м цягнуліся. Глядзіце, тут у мяне зараз будзе прэзентацыя ў двух мовах. Калі мы кажам пра беларускае жыццё ў заходняй Беларусі, яна будзе па-беларуску. Калі мы кажам пра польскае жыццё, яна будзе па-польску. Зноў жа, знаходзішся ў Варшаве, я думаю, гэта дастаткова абгрунтавана. І тут у нас 3 часова дзеючыя персанажы. Ежы Людвік Рэмер, кансерватар археалагічнай архітэктурнай спадчыны Віленска-Наваградскага воеводства, Рамуальд Ян Гюртлер, архітэктар і стваральнік праекту кансервацыі муроў Наваградскага замку, і Станіслав Лорэнц, хто, ну, акрамя прысутных тут супрацоўнікаў музея нацыянальнага і дактарантаў, ведае што-небудзь пра Станіслава Лорэнца? Мы знаходзімся ў Варшаве. Добра, пасля вайны гэты чалавек з'яўляецца аўтарам праекту аднаўлення Старукі і Каралеўскага замка. Для Варшавы гэта вельмі важная асоба ў аднаўленні яе, у стварэнні яе сённяшняга выгляда. Ну і дырэктар музея таксама. Вельмі важны персанаж, але ў міжваенны час персанаж кантраверсійны на самай справе, таму што, займаючы пасаду кансерватара археалагічных архітэктурных помнікаў Віленскага і Наваградскага воеводстваў, археалагічнымі помнікамі ён цікавіўся вельмі мала. Архітэктура яго больш-менш цікавіла, археалогія не. І калі мы кажам пра праект рэстаўрацыйных кансервацыйных работ на замку, гэта аэрафотаздымка тагачасная, вы видите, што работы праводзіліся на вельмі шырокім узроўні. Па вялікім рахунку, тое, што сцены перажылі, точна дажылі да другой паловы 20-го стагоддзя, і тое, што яны перажылі сучасных беларускіх рэстаўратараў, гэта ўсё дасягненне міжваеннай польскай рэстаўрацыі. У плане менавіта рэстаўрацыйных прац архітэктурных пытанняў да Гродгера няма. Але падчас гэтых прац па кансервацыі частка культурнага пласта з замка, яна проста здымалася, але каб яе не выкідаць,
яна вывозілася на пабудову кургана Міцкевіча. Гэта, канешне, з пазіцыі археалогіі, скажем так, двойчы вандалізм, таму што з аднога боку мы, ну не мы, а яны, вось тыя нехарошыя кансерватары, снялі без якіх-небудзь археалагічных даследаванняў культурны слой з замку і насыпалі яго на пасадзе. Курган Міцкевіча знаходзіцца на пасадзе. Адзіны плюс, які тут можна бачыць сёння, гэта тое, што ён закансерваваў пэўную частку культурнага слоя, не пасада, а вакольнага горада, прабачаюся. Он закансерваваў частку культурнага слоя вакольнага горада. Ну, але гэта адзіны плюс, які можна знайсці, таму што, ну, натуральна, капаць курган Міцкевіча не атрымаецца. Мы бачым, што праблемы гістарычнай памяці часам паўстаюць вельмі востра. Мы маем успаміны Станіслава Лорэнца аб яго работах, аб тым, як ён назіраў за работамі на замку. Ну, не буду чытаць, напэўна, гэта доўга і занудна. Гаворка ідзе пра тое, што археалагічныя даследаванні нават не закладаліся. Калі адбывалася адкрыццё кургана Міцкевіча, адбывалася яно з удзелам прэзідэнта Другой Паспалітай Масціцкага. Лорэнц вельмі падрабязна апісвае урачыстасці. Он апісвае ўсё, он апісвае меню абеда, меню вячэры, толькі пра культурны слой ён не ўзгадвае ні разу. Для чаго я ўсё гэта распавядаю? Для таго, што, уласна кажучы, адсюль і паходзіць калекцыя археалагічных знаходак Драздовіча. Вось мы тут бачым архітэктурны план, сняты афіцыйнымі архітэктарамі. Тут мы бачым два планіка. Гэтыя планы ляжаць у адной са скрыняў, зробленых Драздовічам. Бачым, што, ну, ў прынцыпе, яны вельмі падобныя. Драздовіч толькі крышачку памыліўся на пару градусаў у сваіх планах. І ён тут дакладна пазначае, дзе што знойдзена, у якім месцы, дзе якая знаходка, прыкладзены такі падрабязны спіс гэтых знаходак. І ўсё гэта цалкам суадносіцца з адной са скрыняў. Ну, яшчэ раз пакажу скрыні. Ну, тут у большасці сваёй ўсё вельмі звычайна. Гэта класічны матэрыял для новага часу, які ёсць на любым помніку гэтага часу. Ну, адзінае, што бачыце, ўсё гэта вось так прыгожанька прымацавана Драздовічам да планшетикаў. Што яшчэ цікава, апроч таго, што Драздовіч збірае гэтыя знаходкі, робіць свае планшеты, ён яшчэ замалёўвае кожную кафлю, і ёсць такі вось альбом, ну, тут написано з раскопак. Ну, Драздовіч умеў сябе падаць у нейкім сэнсе, значыцца, з раскопак на замчышчы. І тут ёсць асобныя кафлі, можна суаднесці частку з гэтых кафляў з тым, што ў нас ёсць у наяўнасці. Ну, я, напэўна, зараз ужо ўпадаю ў чыстую археалогію, таму хутенька я гэта прагартаю. Ну, у сэнсе то, што яго малюнкі цалкам адпавядаюць тым, што Таму што ёсць кафлі, которые не адпавядаюць, малюнкі, которые не адпавядаюць рэальным кафлям, але, як сказаў, было 7 скрыняў, пакуль мы знайшлі калісьці там яшчэ у Беларусі 5. Напэўна, калі будзе усе 7, калі будзе камплект, тады ўсё гэта складзецца. І самае галоўнае, самая цікавая скрыня, у якой Драздовіч змясціў самыя цікавыя знаходкі, жалеззе, як он там піша. З аднога боку намалявана пагоня, з другога боку намаляваны вось такі замак з 3 вежамі. І бачыце, мы так ужо і да другога пункту, да пункту Б рухаемся у нашым апавяданні. Што гэта за 3 вежы, адкуль яны бяруцца? Ну, тут яшчэ раз суаднясенне плана Драздовіча з планам архітэктурным. Як аформлены гэтыя скрыначкі? Ну, тут бачыце, падкова нейкая, ключыкі. Ну, матэрыялы вельмі звычайныя. Тут Драздовіч малюе рэканструкцыю драўлянага замка, тут он малюе рэканструкцыю сваё бачанне мураванага замка. Вось тут таксама ёсць 3 вежы.
Дарэчы, яго рэканструкцыя мураванага замка ў значнай ступені блізкая да рэканструкцыі, якую зрабіў мастак Сташчанюк па матэрыялах раскопак археолага Міхася Ткачова, але самае важнае, тут вот ёсць такая малюпасенькая свінцовая пломба. На гэтай пломбе Драздовіч разгледзеў 3 вежы і падпісаў: пломба горада з гербам Наварградскага замку Трывежнік. Ну, гэта, натуральна, выдумка Драздовіча. Цяжка сказаць пры сённяшнім стане захаванасці, дзе он там разгледзеў гэтыя 3 вежы. Ну, так, гэта класічная тэкстыльная пломба позняга сярэднявечча ці новага часу. Рома, можа, скажаш больш штосьці? Не скажаш. Ну, я б сказаў, што это пломба з турне, але на ёй нічога не бачна, таму хай будзе проста новага часу. Важна, што яна стала пломбай з гербам Наварградскага замчышча Трывежнік. І, уласна кажучы, тут мы бачым яе прамалёўку, а тут ужо Драздовіч робіць такі парадны герб для Наварградка. Відавочна, Драздовіч не мог не ведаць, што ў Наварградка быў іншы герб, афіцыйны герб, так, арханёл Міхаіл яшчэ за часу вазаў. І тут, уласна, мы пераходзім, набліжаемся да нашага пункту Б, бо ў пункце Б мы трапляем на месяц, дзе Драздовіч малюе горад з назвай Трывеж. Цяпер мы пераходзім да другога боку асобы Драздовіча. Мы памятаем, што яшчэ ў 17-м годзе яму паставілі дыягназ, што было цяжка ў яго з псіхікай. Ну і гэта адчуваецца па яго працах на самай справе. Дык вось, навошта нам тут зялёныя чалавечкі? Напэўна, пра Драздовіча як астранома таксама ўсе чулі. Ну, відавочна, астраномам он не быў, але ён вельмі цікавіўся касмалогіяй і стварыў сапраўды свой уласны свет. Самым важным выяўленнем гэтага свету, з таго, што было апублікавана, з'яўляецца яго такая брошура «Нябесныя бегі». Часам яе, тыя, хто яе не бачыў і не чытаў, яе спрабуюць называць падручнікам па астраноміі. Не атрымаецца з такім падручнікам па астраноміі, то астраномію вывучыць, але гэта яго бачанне. Тут я змясціў адзін з яго уласных партрэтаў. Ну, вось ён бачыў 3 свае галоўныя іпастасі. Гэта ў нас Драздовіч мастак, гэта ў нас Драздовіч касмолог, ну, не магу сказаць пра яго астраном, а гэта ў нас Драздовіч, які вывучае старажытнасці. Драздовіч з пачатку 30-х гадоў, мы гэта добра бачым па захаваных яго дзённіках, большая частка яго дзённікаў захавалася, мы гэта бачым па яго творах. Он актыўна малюе космас. Што адбывалася? Драздовіч у сваіх снах бачыў іншыя планеты. Он трапляў на іншыя планеты, ён это называў сомнамбулічнымі снамі, сомнамбулічнымі візіямі. Он шчыра верыў, што ўсё гэта адбываецца на самай справе, што ўсё, што ён бачыць у сваіх снах, так і ёсць. Ён гэта падрабязнейшым чынам апісваў у сваіх дзённіках, у сваіх сшытках. Он нават гэтай візіі спрабаваў апублікаваць, ну, гэта не атрымалася. При тым, што, ну, сказаць, што гэта цікавае чытво, я не скажу. Это такое трызненне. Вось, ведаеце, як чалавек просто ходзіць па... Што хожу, то і бачу. Так, я вот выйду і скажу, вот на калідоры стаіць вешалка, тут сидзіць некалькі іншапланетянаў. Вось у яго так адбываецца апісанне гэтых іншых планет. Чытво реально спецыфічнае, але тое, што ён бачыць у гэтых сваіх сомнамбулічных снах, ён таксама малюе і на сваіх палотнах, і, уласна кажучы, вось з'яўляецца такая панарама горада на месяцы, панарама 32-33 года. На адваротным баку мы бачым, ён прям малюе, дзе на месяцы знаходзіцца гэты горад. Он малюе першы план гэтага горада з памяці. Апроч таго, у яго вось гэтым
У яго сшытках у апісанні жыцця на месяцы ёсць яшчэ два плана. Ну, прычым вы бачыце, гэта сапраўды вельмі артыстычная такая графічная праца. Не ўпэўнены, што там на месяцы ўсё так і ёсць. Вось. Але замалёўвае ён гэта вельмі падрабязна афармляе. І такое завяршэнне яго блуканняў па гэтым трывежы, сшытак у мурах трывежу. І на жаданне маё пабачыць самую найбольшую і найпрыгажэйшую будоўліну з будоўлі гораду Трывежу, я ўбачыў доўгі раўнасценны нейкі дом з велічэзнаю чырвонаю гатыцкага выгляду брамаю у сцяне, памятаеце малюначак, да? З Наваградскага замчышча. І асобныя сцены гэтага дому былі ашалёваны у лажмавым парадку бліскучымі бледна-жоўтымі і зеленаватымі штрыхамі, паліванымі глазураванымі кафлямі з выглядам аднолькавамернай дробнакалібернай цэглы. І на гэтым і закончылася моя пазастаронняя вандроўка на чужасветны таямніча-загадкавы лунны горад Трывеж. Паралелі, на мой погляд, ну, зноў жа, я хутчэй па археалогіі, ну, не скажу спецыяліст, ну, там займаўся крышку. У гэтым пытанні тых, хто бачыць самнамбулічныя сны, я не спецыяліст. Але канкрэтныя паралелі паміж тым, што ён бачыў у Наваградку, збіраў у Наваградку, і тым, што ён бачыў там на месяцы, яны вельмі празрыстыя. Ну і ўвогуле яго гэтыя апісанні месяца, Сатурна, Венеры, там ездзяць цягнікі, там, значыцца, ёсць вёскі, ёсць гарады, ну, ёсць электрычнае асвятленне, ёсць газавыя лямпы, ну, проста, вось, нічым падарожжа з аднаго горада да другога не адрозніваецца ад падарожжа з Дзісны да Вільні, ці там яшчэ куды-небудзь па гістарычнай Віленшчыне. Што яшчэ цікава? Напэўна, як бы там не ставіцца да Драздовіча, як да настаўніка малявання, закладзеная ім вось гэтая цікавасць да збірання археалагічных калекцый, яна некаторы час захоўвалася, таму што ёсць вось такі планшет, ну, назовем их археалагічнымі знаходкамі, хаця, ну, натуральна, бачыце, тут дзесьці ключ, кавалак цугляў, цвікі, нейкія малазразумелыя жалезныя прадметы, але гэта збіралі вучні беларускай гімназіі яшчэ ў 1934 годзе, перад самым закрыццём. Гэтыя матэрыялы таксама разам з усім архівам гімназіі трапляюць у Віленскі беларускі музей, уласна кажучы, адпаведна, пэўную цікавасць да археалагічных збораў, да збірання вось гэтай старасветчыны, як казаў Драздовіч сам, як пісаў, ён у Наваградку па сабе пакінуў. І зараз крытычны момант нашай прэзентацыі. Бачыце, дзякуй за ўвагу, у мяне з пытальнікам. Вы гатовы яшчэ слухаць? Готовы? Ну, добре. Ну, калі будуць тепловые удары, то это не я виноват, это ваш асабісты выбор. Добре. В 30-м годзе заканчивается праца Драздовіча у Наваградскай гімназіі. Заканчивается яна не па яго жаданні. Ён быў звольнены па рашэнні рады гімназіі. Сутнасць канфлікта, ну, я нідзе не сустракаў, на чым палягала гэтая сутнасць, чаму Драздовіч быў звольнены. Ён вельмі доўга судзіўся з гімназіяй за тое, каб яна яму выплаціла апошнюю зарплату. Ну і ўвогуле, пасля гэтага ён губляе сталую працу, ён яшчэ будзе з'яўляцца ў Вільні ў 32-33 годах, але ў асноўным ён знаходзіцца на Дзісеншчыне, і жыццё яго становіцца ўсё больш сумным. Ўсё яго вось гэты дзісенскі перыяд жыцця да 39-го года, гэта блуканне ад засценка да засценка, блуканне ад вёскі да
вёскі, праца за ежу, он працягвае шмат маляваць, он спрабуе неяк вырвацца, он піша ўсім, але яго лісты гэтага часу яны такія, ну, не надта ўзнёслыя, рамантычныя. В асноўным гэта лісты на тэму таго, там, да Віленскага беларускага музея, да Луцкевіча: вы абяцалі мне заплаціць за такія-то працы, вот, верніце мне грошы. А Луцкевіч піша: мы калі-небудзь вернем табе грошы, але грошай у нас саміх няма. Як бы мало што змяняецца на абшарах сінявокай з цягам часу. Ну, для Дроздовіча гэта крытычна, таму што он просто часам не можа купіць фарбы. Яго дзённікі, яны рэальна такія сумныя, што там заканчваецца тытунь, парваліся боты, няма фарбаў. У яго вельмі такая спецыфічная каларыстыка у яго працах 30-х, 40-х гадоў. Яны такія шэра-зялёныя, цёмныя такія. Гэта не ад таго, што ён любіў так гэтае адценне, у яго проста іншых фарбаў вельмі часта не было. Ну і таксама знакамітыя дроздовіцкія дываны маляваліся не ад любові да мастацтва. Маляваліся проста за тое, што за дываны яго мясцовыя сяляне ці гэтая засцянковая шляхта, ну, тыя сяляне, проста яго кармілі, таму ён іх і маляваў. Таму іх захавалася такая вялікая колькасць, а яшчэ колькі не захавалася, а колькі яшчэ па прыватных калекцыях ёсць. Ну, то бишь гэта вось такое жыццё на мяжы выжывання на самай справе. Але Дроздовіч працягвае займацца тым, што он называў доследы. Ну і вось так, працягваючы гэтае пытанне, ці Дроздовіч з'яўляўся археолагам, хоць он часам і вось тут вось бачыце, на свой аўтапартрэт падпісвае на доследах старажытных гарадзішчаў. Ну, не быў ён археолагам і на гэтым этапе свайго жыцця, хаця зрабіў ён вельмі шмат. Як я ўжо так спрабаваў паказаць, Дроздовіч увесь час так атрымлівалася, быў крышку на ўзбочыне жыцця. На ўзбочыне беларускага жыцця, ну, на ўзбочыне польскага жыцця, так дакладна. Было некалькі этапаў, калі ён актыўна кантактуе з беларускай грамадскасцю, вось там на пачатку з нашаніўцамі, 19-20 год у Мінску, канец 20-х Наваградская гімназія, але ён практычна ніколі не мог упісацца ў гэтае жыццё. Цяжка сказаць. Ну, зноў жа, мастакоў хапала. У Вільні ў 30-е гады ўжо працуе Пётр Сергеевич. Гэта, канешне, сябар Дроздовіча, ну, але сяброўства сяброўствам, а замовы замовамі. Хаця Сергеевич падкармлівае Дроздовіча як можа у гэты час. Трапляючы на радзіму, на Дзісеншчыну, Дроздовіч увогуле максімальна выпадае з жыцця. Ён все больш бачыць сваіх гэтых самнамбулічных сноў. Ён все менш мае сувязяў з нейкімі вялікімі навуковымі цэнтрамі. Ну, сувязі з савецкай Беларусю тэхнічна абрываюцца ўжо на пачатку 30-х, потому што все яго магчымыя рэспандэнты патрапілі яшчэ пад самую першую хвалю рэпрэсій, відавочна. Кантакты па заходняй Беларусі ў яго абрываюцца, ну, там па шматлікіх прычынах, напэўна, характар яго таксама будзе спецыфічны. Ён толькі ўжо дзесьці там пасля 33-го года, 34-го, кантактуе толькі з Віленскім беларускім музеем і з асобнымі людзьмі ў Вільні. Ну і вось, значыцца, блукае ён па Дзісеншчыне і таксама робіць, нават цяжка сказаць, всюны я абышоў па вялікім рахунку, робіць розныя замалёўкі, часам збірае, ну, тое, што мы назвалі сёння пад'ёмнымі матэрыяламі археалагічнымі, падбірае нейкія знаходкі старасветчыны гэтай самай. Прычым на Дзісеншчыне, што тычыцца Дзісеншчыны, захавалася вельмі вялікая колькасць яго работ. Не толькі з 30-х, але з розных часоў. Ёсць такі альбом «Галубіцкая пушча». Вось мы тут бачым стаянка князя Вітаўта. Ну, стаянка, таму што тут ёсць курганны могільнік, вось намаляваныя курганы. Праца 23-го года. Ёсць такі цудоўны альбом «Гара-гарадольня». Сёння гэта гарадзішча Свіла першая. Тут Дроздовіч робіць дастаткова
якасную такую абмеры гэтага гарадзішча, замалёўку, занатоўвае некалькі курганаў, якія на нашага часу не захаваліся. Тут фота гэтага гарадзішча у маі 22-го года яшчэ зробленая. Вось, бачыце, сядзіць тут такая Вікторыя, вось. Вось вы яе тут не бачыце, але яна ёсць на гэтым фотаздымку з 5-метровай рэйкай, каб паразумець памеры валоў гэтага гарадзішча. Ён таксама робіць некалькі жывапісных работ. Бачыце, калі ў яго ёсць яркія фарбы, он можа маляваць ярка. Гэта 23-й год, фінансавае становішча яшчэ не самае горшае. Вось ён замалёўвае гарадзішча з розных ракурсаў. Тут бачыце, тут можа быць і занадта ярка ўжо, бо проста, пэўна, фарбы былі, ці была магчымасць. Што яшчэ цікава, гэту самую гарадоцкую пушчу і гару он малюе вельмі часта. Часам она гіпертрафаваная, канешне, такой яна не з'яўлялася ніколі. Тут ужо штосьці велічнае такое. Што вельмі цікава яшчэ, ён піша празаічны твор «Гарадольская пушча», твор на тэму гісторыі полацкага княства. Но чытаць Драздовіча, он пісаў вершы, он пісаў прозу. Чытаць Драздовіча і як паэта, і як празаіка цяжка. Ведаеце, у той час ужо шмат вельмі таленавітых літаратараў, і Драздовіч, яго сучаснікі яго літаратурную творчасць не ўспрымалі, скажем так. Нават калі пачытаць то, што пісалася да яго 50-60-гадовага юбілея, да 60-гадовага пісаў Максім Танк, літаратурную творчасць Максім Танк не ўзгадваў. Але што цікава, да гэтай гарадольскай пушчы Драздовіч малюе цэлы шэраг ілюстрацый. Там нават ілюстрацыі відавочна значна больш цікавыя, і гэта відавочна тое ж самае гарадзішча з Віла Першая. Вось мы бачым, што яго хтосьці паліць, і адтуль штосьці хтосьці выносіць, вывозіць. Ввогуле з гэтай карціны яшчэ ёсць цікавы момант. Магчыма, гэтая карціна была у нейкі час падорана Драздовічам Казіміру Сваяку, калі ён быў якраз у засверы ў яго, бо ёсць апісанне брата Казіміра Сваяка, што над ложкам у таго вісела праца Драздовіча, где нейкі старажытнае гарадзішча, старажытны замак драўляны гарыць, і там нехта бегае. Это вельмі падобна на гэтую працу. Хаця сцвярджаць гэтага я не буду, натуральна. Нідзе не падпісана, што менавіта гэтая праца магла быць у Сваяка. Яшчэ адно гарадзішча, гарадзец на Мнюце, замалёўка 1932 года. Да гэтай замалёўкі ёсць цудоўнае апісанне. Месяц май правёў на Бушевічах, на хутары Плавінскіх, на пейзажах, гэта не мае Плавінскія, гэта іншыя Плавінскія, на пейзажах, дзе, між іншым, меў прыемнасць заняцца любімымі маімі доследамі над Старасветчынай. Власна кажучы, замалёўкі гэтых гарадзішчаў ён называў сваімі доследамі над Старасветчынай. Гарадзец над Мнютай, каля лужок, трохкутнае гарадзішча, вышэй млыну ля двору гарадца. Я рабіў некаторыя доследы ў 1931 годзе. Над гэтым гарадцом ад валаў гэтага гарадзішча пазасталася толькі адна сцяна ад поля, а рэшту рэчка Мнюта разрушыла. Вось так выглядала гэтае гарадзішча ў 20-м годзе. Тут вы бачыце гарадзец, мы яшчэ памятаем, у яго Мінск быў гарадцом. Гарадцы Драздовіча вабілі, ён іх шукаў увесь час і паўсюль. Ён нават напісаў пасля навуковую працу, якую спрабаваў Беларускую акадэмію навук аддаць, гэта было ўжо пасля Другой сусветнай вайны, пра месца размяшчэння гэтага самага гарадца. Яшчэ адзін яго альбом вельмі цікавы, дзённік, который называецца «Паміж Мнютай і Аутай». Гэта зноў жа замалёўкі гарадзішчаў, месцамі планы гарадзішчаў, плюс апісанні гэтых всякіх гарадзішчаў і месцаў, дзе ён збірае знаходкі, ёсць у яго дзённіках. Яго вельмі
археалогія вабіць, цікавіць вельмі доўгі час. Ну, як я ўжо казаў, большая частка матэрыялаў Драздовіча трапляе вось у гэты будынак сённяшні, у віленскі беларускі музей да Антона Луцкевіча. Далей, пасля Другой сусветнай вайны, лёс гэтых калекцый вельмі складаны. Увогуле, матэрыялы Драздовіча могуць знаходзіцца дзе заўгодна, проста дзе заўгодна, як показала практыка. Частка матэрыялаў засталася ў Літве, і гэта найлепш захаваныя матэрыялы. То, што засталося ў Літве, яно ў парадку. Яны ёсць у акадэмічнай бібліятэцы, у бібліятэцы Акадэміі навук, у бібліятэцы врублеўскіх. Частка яго альбомаў захоўваецца ў Нацыянальным музеі Літвы. Тое, што трапіла ў БССР пасля падзелу гэтых калекцый, вось тут пачалося цікавае. Частка матэрыялаў ёсць у Нацыянальным мастацкім музеі, частка ў Нацыянальным гістарычным музеі. Яго там перайменоўваць збіраюцца, наколькі я разумею, але пакуль хай будзе Нацыянальным гістарычным музеем. Ёсць яго матэрыялы ў Заслаўі, ёсць у музеі гістарычнай беларускай культуры Нацыянальнай акадэміі навук, ёсць у Нацыянальным полацкім гісторыка-культурным музеі-запаведніку. Гэта тое, што я дакладна ведаю. І рукапісныя матэрыялы ёсць у Нацыянальным гістарычным архіве і ёсць у бібліятэцы Нацыянальнай акадэміі навук. Напэўна, ёсць яшчэ дзесьці штосьці. Вось, гэта тое, што апрацоўвалася ў розныя часы, а як показала практыка, он яшчэ знаходзіцца. Ну і плюс ёсць прыватныя калекцыі. Частка матэрыялу захоўвалася ў прыватных калекцыях пасля Другой сусветнай вайны. Штосьці мы ведаем, Пётр Сергеевич перадаваў пасля ў розныя музеі з калекцыі Драздовіча, але лічыцца на сённяшні момант, што найбольш пацярпелі тыя матэрыялы, которые былі перададзены ў Інбелкульт, у Беларускую акадэмію навук, тое, што пагарэла ў 1944 годзе. Ну, прынамсі, так яно лічыцца. А зараз зробім яшчэ такое невялічкае адступленне ад Драздовіча, але ўсё роўна вернемся да яго. Ёсць такі цікавы момант. Я ўжо казаў, што Драздовіч быў увесь час так жыў паралельным жыццём і са сваімі іншапланецянамі, і на зямлі ён хадзіў нейкімі іншымі сцежкамі вельмі часта ад другіх людзей. Аб яго кантактах з Віленскім беларускім музеем мы маем успаміны. Пра гэта захавалася тая ж самая музейная дакументацыя, вось гэтая перапіска «дайце грошаў, грошаў няма, а вы ўсё роўна дайце». Ёсць успаміны, і Луцкевіч пра тое пісаў, і Максім Танка ў успамінах пісаў, і Пётр Сергеевич, можна знайсці матэрыялы. Але вось пра яго нейкія археалагічныя калекцыі ні адзін польскі археолог нічога ніколі не піша. І, ну, ладна, калі адбываліся вось гэтыя маштабныя земляныя работы на Наваградскім замку, не заўважыць, што там месны мясцовы настаўнік збірае нейкія чарапкі, маглі. У гэта досыць лёгка паверыць. Вось, пры тым, што Драздовіч увесь час быў дзівакаваты, ну, ходзіць чалавек і ходзіць, чарапкі нікому не патрэбныя, іх шмат тут валяецца. Але на Дзесеншчыне пра яго таксама афіцыйная археалагічная навука і музейная справа не ведаюць. Зараз будзе невялічкае адступленне вось у бок гэтага польскага міжваеннага музеязнаўства і археалогіі. Як я ўжо ўзгадываў, было ў Другой Паспалітай такое цудоўнае польскае краязнаўчае таварыства, якое звычайна было фундатарам розных музеяў на тэрыторыі сучаснай заходняй Беларусі. Існавала у міжваенны час 18 афіцыйных музеяў. Можа быць больш, ну вось тое, што мы падчас працы над апошняй кніжкай налічылі, атрымалася ў нас 18. Сярод іх адным з самых актыўных музеяў быў музей Дзесенскай зямлі, як не дзіўна, той самай Дзесеншчыны, які знаходзіўся у Глыбокім. Бо менавіта Глыбокае было адміністратыўным цэнтрам Дзесенскага павета. І гэта
вельмі актыўны такі асяродак музейнай дзейнасці. Знаходзіўся он у будынку павятовай адміністрацыі і ад 1932 года апекаваўся гэтым музеем і ўвогуле дзейнасцю краязнаўчага таварыства. Вось гэты чалавек. Лепшага фотаздымку, на вялікі жаль, да гэтага часу знайсці не атрымалася. Калісьці мы з Кастусём Шыталем, такім вядомым нашым, ну, цяпер вядомым беластоцкім краязнаўцам, напісалі пра дзейнасць гэтага таварыства артыкул. Леонард Пекарскі быў інжынерам леса, пасада паважная у той час, і пасада, власна кажучы, звязаная вельмі актыўна з магчымасцю выездаў і вывучэннем старажытнасцяў. Увогуле, спачатку удзельнікі гэтага глыбоцкага аддзелу польскага краязнаўчага таварыства паспрабавалі скапаць некалькі курганоў самі, але тут яны сутыкнуліся з двумя вось гэтымі асобамі вельмі важнымі, якія знаходзіліся у Вільні. Тут у нас панарама Вільні, натуральна, ад Язэпа Драздовіча. Алена Цыгак-Голубович і Уладзімір Голубович. Ад 1932 года Алена Цыгак працуе у Віленскім універсітэце. Яна скончыла Львоўскі універсітэт. І яна фактычна пачынае ствараць занава віленскую археалогію. Яна таксама з'яўляецца куратарам археалагічнага музея пры універсітэце Стэфана Баторыя. Владзімір Голубович спачатку яе студэнт, пасля яе муж, і так яно бывае. Ён на пачатку менш археалогіяй займаецца, а больш журналістыкай. Ён супрацоўнічае з цэлым шэрагам віленскіх газет, часта дастаткова левага такога кірунку. Ну і ў пасляваеннай Польшы ён будзе адным з заснавальнікаў новай камуністычнай археалогіі. Але тут для нас важна не гэта. Вось будынак на Піліс, дзе знаходзіўся гэты музей. Ну, зараз, я толькі учора адтуль вярнуўся, там зараз з двух бакоў столікі стаяць, і паўсюль японскія турысты, не так все романтычна. А гэта будынак са двара з 30-х гадоў. З 33-го года Алена Цыгак-Голубович пачынае вельмі маштабнае археалагічнае даследаванне на тэрыторыі ўсяго паўночнага захада Беларусі, Віленска-Троцкае воеводства, Наваградскае воеводства. Вось тут адзначаны толькі самыя асноўныя пункты, дзе праводзіліся раскопкі. Вельмі шмат раскопак, бачыце, на Дзісеньшчыне, таму што спачатку, скажем так, Голубовічы мясцовых дзісеньскіх аматараў паругалі за недазволеныя раскопкі, але пасля яны дамовіліся паміж сабой, і далей дзісеньскі аддзел польскага краязнаўчага таварыства вельмі шмат дапамагаў у раскопках Голубовічам. Ну і вы бачыце, колькі тут даследаваў. Напрыклад, на тэрыторыі Глыбоцкага раёна ёсць вот такія падлікі прыкладныя, я вельмі зрабіў, што у 30-е гады Алена Цыгак-Голубович раскапала каля 107 курганоў, а за ўвесь астатні час з канца 18-го, з першых раскопак на тэрыторыі Беларусі ў маёнтку Мосар да апошніх раскопак, которые на тэрыторыі Глыбоцкага раёна былі, было раскапана 58 курганоў. Крышку больш. Маштабнейшыя працы. І фактычна атрымліваецца, што і гэты самы Леонард Пекарскі і Голубовічы ходзяць тымі самымі сцежкамі па той же самай Дзісеньшчыне, дзе ходзіць наш Язэп Нарцызавіч. Але ні ў водным тэксце Голубовічаў, ну, пра тэксты музея дзісеньскай зямлі і аддзела польскага краязнаўчага таварыства нічога сказаць немагчыма, зборы не захаваліся, ніякая дакументацыя не захавалася. Але ні ў навуковых працах Алены Цыгак-Голубович, ні ў працах, прысвечаных ахове помнікаў, так,
помнікі археалогіі віленскага і наваградскага воеводства, ні ў шматлікіх газетных артыкулах Владзіміра. Ён на самай справе быў беларусам з-пад маладзечна, але умела хаваўся, хаця цудоўна пісаў кірыліцай, што яго выдавала. Ввогуле мы вельмі шмат якія працы Галубовіча можам рэканструяваць толькі на падставе гэтых газетных артыкулаў, бо яны раскопкі праводзілі да самага канца жніўня 1939 года. Пра шмат якія матэрыялы проста засталіся неапрацаванымі. У кожным выпадку нідзе ніводнай узгадкі пра Драздовіча. Гэтаксама, як нідзе ў сваіх дзённіках ці дзесьці яшчэ, Драздовіч не ўзгадвае пра тое, што праводзяцца раскопкі там. Это ж не адзін раз яны ездзяць па павету, яны капаюць гэтыя курганы, для гэтага наймаюцца мясцовыя сяляне. Пра гэта немагчыма не ведаць. Зноў жа, нават зараз, калі археолагі прыязджаюць на вёску, калі ў вёсцы ёсць хаця бы хтосьці, акрамя 100гадовых бабулек, гэта пэўная атракцыя ў населеным пункце. Тады гэта было відавочна яшчэ большай атракцыяй. Нідзе ніякіх успамінаў. Атрымліваецца, што зноў жа не ведаць пра існаванне музея ў глыбокім Драздовіч не мог. Он у гэтае глыбокае пастаянна заходзіць, калі ў яго раптам ёсць грошы, яму дзесьці трэба там купляць тытунь ці фарбы, ці яшчэ штосьці. Уласна кажучы, гэта яго альбом аб глыбокім з 25-го года. Бачыце, тут у яго яшчэ былі грошы, таму што дахі чырвоныя, а тут нават рознакаляровая такая, ёсць колеры ў графіцы. І мы бачым, як он фактычна з цягам часу ўсё больш аддаляецца ад гэтага сусвету. І гэта ў нас сатурняне. Хаця вы можете заўважыць, што ўсе яго іншапланецяне вельмі падобныя на яго самога. Правда, і Всеслав Чарадзеев яго вельмі падобны на яго самога. Ён маляваў, усё маляваў з сябе. Нават тыя дзеці з вокладкі 20-го года для дзяржаўнага выдавецтва Беларусі, ён таксама да Драздовіча падобныя. Хаця сваіх дзяцей яго не было, наколькі гэта вядома прынамсі. І натуральна, што гэта вельмі выбітная асоба, але асоба сапраўды не зразуметая ў свой час. У яго ў дзённіках, у яго лістах вельмі шмат гэтага матыву, што калісьці мяне ўзгадаюць. Можна сказаць, што Драздовіч гэта не культурны персанаж 20-30-х гадоў. Гэта персанаж 80-х, 90-х і далей. Натуральна, што выключную працу па яго вяртанні зрабіў мастацтвазнаўца Арсень Ліс, яго цудоўная кніжка «Вечны вандроўнік». Так, он і стаў вечным вандроўнікам пасля гэтага. Ну і, натуральна, пошукі, зборы мастакоў Міколы Купавы, Алеся Марачкіна і іншых, якія фактычна стварылі пэўны вобраз Драздовіча. Апошнія гады яго жыцця ўвогуле вельмі слаба зразумелыя. Чым он займаўся падчас паміж 41-44 годам, незразумела. Не ведаем мы, ці ён дзесьці працаваў, ці ён так і працягваў бадзяцца і проста-напроста яго не заўважылі ні немцы, ні партызаны з АК, ні партызаны савецкія, которые часам там все ж таки бывалі, рэдка, але бывалі на Глыбочыне. Пасля Другой светнай вайны ён крышку спрабуе настаўнічаць, ён спрабуе перапісацца з акадэміі навук, ён спрабуе нават уступіць у саюз мастакоў БССР, яго не прымаюць. Ну і ён все больш аддаляецца ад гэтага жыцця і вось блукае ўжо рэальна ў нейкім такім амаль што патубаковым свеце. І, напэўна, на гэтым будзе ўсё. Натуральна, што хорошая прэзентацыя не можа быць без коцікаў і сабачак, таму вось вам коцікі і сабачкі ад Драздовіча. Дзякуй вялікі. Показывали эту грамоту, якую Драздович намаляваў, і другую грамоту, где портрет Скорыны и Цепинской, якую Драздович не маляваў. Так вот, это не портрет Цепинской. Это фальсификация Рамуальда Зінкевича, які такі даволі спецыфічныя. Не, гэта зразумела, гэта вядома. На той момант яны проста не ведалі, што гэта фальсифікацыя. Поляки, які лічу себе ці беларусам, ці украінцам, до речі, вельмі раю або почитаць. Персонаж, які
потребує асобнай кніжкі ці нават фільму. Не, ну зразумела, для іх просто гэта быў Цяпінскі. Гадоў да гэтага, можа, за 20-3 была апублікавана. Ну вось раз ужо Роман вырашыў мяне паправіць, я яшчэ сам себе адзін раз паправлю. Ёсць адно апасрэдкаванае сведчанне пра кантакт Драздовіча з афіцыйнай археалогіяй, калі такі львоўскі археолог Ярослав Пастарнак, вельмі вядомая асоба, он праводзіў раскопкі ў Старым Галічы, працаваў ва ўніверсітэце. Калі ён быў у Вільні, ён бачыў вось гэта архітэктурна-археалагічныя замалёўкі Драздовіча і вельмі высока іх ацаніў. Ну, я не думаю, што Драздовіч пра гэта даведаўся калі-небудзь. Вось. Ну, так, можа быць, хтосьці яшчэ штосьці. Скажите, а нейкія падрабязныя альбомы з яго працамі выдаваліся? Так, такіх вось альбомаў, каб так же самае, як выглядае, скажем так, факсіміле тых альбомаў, якія ёсць на самай справе, такіх выданняў не было. Але ёсць некалькі дастаткова добрых выданняў. 80 нейкага года такая зелёная кніжка з прадмовай Алеся Марачкіна. Пасля выдаваў альбом яго жывапісу «Мастацкі музей». Пасля яго этнаграфічная спадчына дзесьці у 2002 нават годзе была выдадзеная вось гэта яго палеская экспедыцыя. Там ёсць усе карткі з замалёўкамі будынкаў, сялянскіх строяў і так далей. Бум-бум-бум-бум. Што яшчэ? Дзённікі яго выдадзеныя ў расчытаным выглядзе ў маладосці у 89-90 годах. Частка яго вось гэтых самнамбулічных сшыткаў з апісаннямі іншых планет зараз ёсць на сайце, прысвечаным Драздовічу, сайт, который фундаваў Павел Берагович, там аўтарка Лизавета Кісялёва. І пра касмічную тэматыку значна больш, но она так больш прыцягвае. Што тычыцца вось гэтых яго археалагічных момантаў, то практычна ўсё апублікавана, вось, ўсё можна знайсці на акадэміі ЭДУ. Многа апублікавана. Іншае пытанне, што гэта не сістэмна. Калісьці годзе этак у 2000 ці 2001 з дырэктарам тагачаснай акадэмічнай бібліятэкі Александром Івановичем Грушай, который у вас уже таксама выступаў, была ў нас ідэя зрабіць шматтомны альбом аб Драздовічы. Ну, таму што, скажем так, адсюль яго не зробіш, бо большая частка матэрыялу ўсё ж такі у беларускіх зборах. Літоўскае можна выдаць. Чаму не? Ну, до речі, недавно Ольга Іванова, здається, перепрошувала альбом, так само з Новоградка, «Дивани». Да, і ось він якраз знаходиться у Вільні. Ольга Іванова – гэта найлепшая на сённяшні момант даследчыца Драздовіча. Вось, уласна, у 2004 годзе выйшла цудоўная яе праца, уласна кажучы, на падставе архіўных матэрыялаў у працах Беларускага інстытута літаратуры і мастацтва. Магу сказаць, што гэта лепшае з таго, што пра Драздовіча менавіта з архівісцкага пункту погляду было зроблена на дадзены момант. Матэрыялы ёсць, матэрыялаў шмат. На самай справе, па прыватных калекцыях ёсць яго экслібрысы. Вельмі шмат што можна назбіраць. Але вось то, што тычыцца працы спадарні Івановай,
Я ўвогуле вельмі рэдка што-небудзь добрае пра людзей кажу, пра калегаў яшчэ радзей, але гэта проста вельмі класная праца. Там ёсць недахопы, ёсць недакладнасці, але яна вялікая малайчынка. Так што калі каму, ну там адзінае, што гэта архіўнае такое, там это апісанне фондаў, альбомаў, нумарочкі, які нумар у якім фондзе гэта мела, то бишь жывога чалавека такім чытвом мучыць не варта, ну але калі хтосьці вельмі зацікавіцца, то раю. Добре, И дякую. еще несколько слов вы задайте про диваны. Вы сказали, что их уже великая колькость, есть и в музеях находятся. А мне вас хотелось и тематика, что он там малявал. Тэматыка. Ды ўсё што заўгодна ён там маляваў. Напэўна, гэта было па дамоўленасці з заказчыкамі. Ну, можна некалькі асноўных тэмаў. Асноўная тэма гэта будзе архітэктура, там якое-нибудь возера, замак, лодачка на гэтым фоне. Можа быць там цягнік. Часам цяжка сказаць, што гэта за пейзаж. Гэта пейзаж на зямлі, ці гэта які-небудзь пейзаж Сатурна ці месяца, таму што яго гэтыя пераходы вельмі плаўныя. Ну, але ёсць там дыван, дзе просто гномік сядзіць на трубе, грае. Вось. Пра тэматыку сваіх дываноў, дарэчы, Драздовіч у дзённіках не піша. Падаецца, што ну, гэта не было ў яго улюбёнай справай. Вось. І матыў, ну, натуральна, кветкі там ёсць, раслінныя нейкія матывы. Хутчэй за ўсё, у значнай ступені гэта рэальна момант дамоўленасці. Он же не толькі, ну яшчэ, момант дамоўленасці з гаспадарамі. Он же не толькі дываны распісваў, он же мэблю таксама распісваў. Ёсць некалькі прыкладаў такіх шафаў з яго роспісамі. Там таксама кветкі нейкія. Ну, мовна кажучы, відавочна, што набор уяўленняў сялян аб прыгажосці быў дастаткова спецыфічны і сфарміраваны тымі ж самымі дыванамі, бо ён жа фактычна імітуе шпалеры так ці інакш сваімі дыванамі. Альбо нейкім мас-маркетам, альбо нейкімі этнаграфічнымі матывамі. Умоўна кажучы, просто так марсіянаў намаляваць ці сатурнянаў на дыване для жыхароў Пацвілля было б цяжка. Пасля, калі там адкрыўся лікёра-гарэлачны завод ужо за савецкім часам, яны натуральна бачылі і сатурнянаў, і марсіянаў, і самі мала ад іх адрозніваліся вельмі часта. Ну, але да Другой сусветнай вайны, я думаю, такая бы вольнасць не прайшла. А яму на гэта залежала, таму што он працаваў за ежу. Але пра дываны ёсць на самай справе досыць шмат мастацтвазнаўчых працаў. Дываны, яго, вось гэты, скажем так, касмічны жывапіс, вельмі шмат пра гэта напісана, пра дываны вельмі шмат напісана. Я не мастацтвазнаўца, мне тут дастаткова цяжка, таму я так збольшага імкнуўся абмінуць гэтыя тэматы. Яшчэ, калі ласка, ёсць пытанні? Калі не, то дзякуй вялікі. Дзякуй, што вытрымалі. Вельмі